Час быў такі, што нашы бацькі былі на вайне. Ішла вайна з немцамі 1914-1918 гадоў. Тыдзень за тыднем, месяц за месяцам. Сталася так, што 10-годнія дзяўчаткі жалі жыта, 12-годнія хлопчукі аралі як мае быць, а 15-годнія самі вялі гаспадарку, кармілі сем'і працай сваіх рук. У сяле Сумлічы жыве Волечка Нявадавых, займаецца гаспадаркай, пакуль яе бацька з фронту перастаў дасылаць лісты. Дзень, бадай, што ўжо канчаўся. Волечка скончыла работу і збіралася дадому. Сонца вісела над яснай далечынёй за нашым мястэчкам. Усе бачылі, як Волечка стаяла тварам на захад і, прыклаўшы руку да лба, углядалася ў далечыню. Што яна там бачыць? 3 чалавечыя постаці, воз з канём, а там спіной к каню сидзеў палонны немец. Хіба магла Волечка тады падумаць, што гэта едзе на старой растрэсенай фурманцы яе лёс. Суправаджаў гэты рух салдат-канваір, а недалёка ад немца сядзеў 16-гадовы хлопец Кастусь Лукашевіч. Што ж яны будуць рабіць з ворагам? А ён яшчэ і хворы аказаўся. Героям яшчэ столькі трэба перажыць у час гэтай вайны. На працягу рамана вы сустрэнецесь і з іншымі персанажамі, і тады даведаецесь іх лёс. У сваім творы Кузьма Чорны паказвае праблему ўкрадзенага маленства дзяцей, якія ратавалі іншыя жыцці і змагаліся не страціць сваё. Маладыя героі павінны выжыць, каб убачыць свет у канцы танэлю. Як складзецца лёс кожнага з іх? Хто зможа знайсці сваю будучыню, а каму ўжо не наканавана убачыць сям'ю зноў?